Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Ваніловича, будівничого Червоного костьола святих Симона і Олени. І сьогодні ми порозважаємо про маленький ружанцовий юбілей. Розважання, вдячні вспомини і погляд у будучиню. Ми менавіта ведаємо, що слуга Божий Едвард Ванілович був сумленним шанувальником Панни Марії. Регулярно удільничав не тільки на святої імші, але брав чинний уділ у ружанцових набоженствах, як у костьолі, так і дома в сім'ї. Ось його ружанець. Частка ружанца, десятка і кришечку некалькі пачоркаў, які пасля ексгумацыю Быдгашчы передалі мне як памятку. І крыжык, распяцце Збавителя, а на адвароце якога вобраз Маці Божай Вострабрамскай з малітваю. Зрабілі такі ружанец з десяткам пачоркаў яго асабістага ружанца. І няхай добрый Бог праз яго заступніцтва дапамагае і нам праславленні Всявышняга, праз заступніцтва Богородицы на святым ружанцы. І ёсць розныя юбілеі ружанцовыя, чаканні на іх, адзначэнне, святкаванне. І не так давно, але яшчэ ў мінулым тысячагоддзі, но не так давно. В 1996 годзе, на пачатку года в касцёле святых Симона і Алены, падчас аднаго з набажэнстваў з кафедры, з казальніцы, прагучала аб'ява пра задуму стварыць новую ружанцовую суполку, але з мужчын. Тады жіночых суполак жывога ружанца парафія налічвала больш за 30. А малітоўная суполка шчаслівай смерці ў Мінску налічвала каля 1500 членаў удзельнікаў і далёка з іх па-за межамі горада Мінска. Праз некаторы час суполка мужчын жывога ружанца была ў поўным складзе. Я таксама далучыўся да гэтай малітоўнай групы. На адной з нядзельных імшаў все кандыдаты урачыста былі прынятыя і паблагаславленыя на гэтую малітоўную духоўную дарогу. Все атрымалі ружанцы памятку з Іерусаліма і сувенірныя памяткі. Гэта адбылася ў ліпені месяцы пасля Буцлаўскага фэсту урачыстасцей. Абралі кіраўніка зелятара, які кожны месяц збіраў нас у дольным касцёле на супольнай малітве. Адна таямнічка святого ружанца, літанія і замена таямнічак благословенства на наступны месяц. Многія расказвалі і сведчаць да сёння, што ружанцовую таямнічку моляцца разам з усёй сям'ёю. Разумееце, это велічна. Сямейнікі, жонка, дзеці з вялікай радасцю далучаюцца да гэтай малітвы праслаўлення Богородицы. Шановныя, прамінула ўжо 30 гадкоў. Многія члены суполкі жывога ружанца так адышлі да Господа у вечнасць і, напэўна, пад апекаю Богородицы.
Некаторыя выехалі за мяжу або жывуць в іншых гарадах Беларусі. Але склад мужчынскага жывога ружанца папаўняецца новымі мінскімі кандыдатамі і ўжо лічбе 20 асобаў. Слава Богу! Я застаюся сталым удзельнікам жывога ружанца, нягледзячы, што цяпер, пасля майго абнулення і вяртання да Божай службы, служу на Барысаўскай ніве Гасподняй, але з'яўляюся членам суполкі жывога ружанца мужчынаў пры Чырвоным касцёле. Удзельнікам жывога ружанца і веры кіламетры не перашкода. Гасподзь Бог всюды, на небе, на зямлі і на кожным месцы, каб толькі мы былі з Богам, сэрцам і волею. Шановний екселенція біскуп Казімір Великоселец, послухайте, часто приїжджав в Мінськ по душпастерських справах і регулярно годинами адарував у каплиці вячистого виставлення. Особливо, коли один год він виконував обов'язки адміністратора, то часто благословляв нас, мужчин живого ружанца, удзельнікаў. Аднойчы ён сказаў, а хутчэй папрасіў прыняць яго ў наш жывы ружанец. Мы з радасцю далі згоду, і вось яго уладыкі словы. Послухайте, я не буду разбивать вашу суполку, але буду разом з вами молиться повний ружанець, штоденно 20 таємниців з раниці і 20 таємниців вечором. Повний ружанець раницою і вечором. Розумієте? Екселенція біскуп Казімір Великоселец. Ён стала напамінаў, як бы даючы справаздачу, што так і моліцца да сёння, да цяпер. Што яго дарога з Гомеля да Мінска мераецца не кіламетрамі, але поўным ружанцам і літаніяй да Маці Божай Лоретанскую. Глядзіце, нам вельмі радасна, што шановны біскуп Казімір у нашай суполцы. Дякуем яму ад усяго сэрца. Дякуем вам, екселенція, вялікі шанавальнік Багародзіцы і Єзуса, утоенага ў Найсвяцейшым сакраманце. Як аднойчы пробаш катедры ксёндз Антоній Клімантовіч у дзень імянінаў шановнага біскупа Казіміра, ён назваў яго мужам молитвы і поставив його у приклад всім нам, святарам. Дякуємо тобі, Антоній. А цяпер да святкавання маленькага, але як жа важна для ўсіх нас, асабліва хто жывем ружанцы юбілею. Па-першае, памяці ўсіх, якія адышлі да Господа. Падзяка Всевышняму і Маці Божай за гэтыя гады малітоўнага служэння на хвалу Божую і асвячэння бацькаўшчыны нашага народа. Падзяка ўсім сем'ям, якія дапамагаеце і моліцеся разам сваімі мужамі ці сынамі в сем'ях вашых. Падзяка біскупу Казіміру, што застаецца з намі і яго магутны малітоўны дух нас падтрымлівае. Так, дзякуем вам. Падзяка духавенству катедры на чале з шановным мітрапалітам Юзефам,
за дазвол і месца, дзе часова збіраецца і моліцца суполка, пакуль Чырвоны касцёл на так званым рамонце, з пажаданнем настаўляць і весці нашу суполку. 30-ю гадавіну плануем адзначыць у Буцлаве, на марыйнай урачыстасці фэсце. Папросім благаславення шановного мітрапаліта Юзафа на далейшае жыццё і малітву. Дазвольце звярнуцца да ўсіх вас, людзей, любячых Бога і Найсвяцейшую Панну Марыю, вернікаў, якім неабыякавы лёс нашага пакалення і сем'яў. Свет сёння як ніколі патрабуе малітвы і людзей малітвы. Вспомніце зварот Езуса Христа Милосердного да святой Фаустыны. Таму паўстала свята Божай милосерднасці. Паўстала малітва коронка да Божай милосерднасці, якая гаворыць, сведчыць, крычыць і кліча ўсіх да пакаяння. Свет жорсткі, бездушны, але і ў нашых сем'ях не так-то много духовнасці і хрысціянскіх традыцый продкаў нашых. Размаўляйце ў вашых сем'ях, каб стварыць малітоўную, ружанцовую суполку мужчын. Брат, сваякі, родзічы, з парафіянаў вашых хтось. Гэта ажывіць не толькі сям'ю, але і родных і парафію. І гэта ў волі Божай. Езус да гэтага заклікае. Маці Божая, маліцеся. Мужчыны, сыны Беларусі, давайте будем молиться разом в святынях наших церквах и костелах об мире на землі и землі нашей, об спокое сярод народов и спокое в семьях наших. И на Буцлавский фест няхай шановний митрополит Юзаф поблагословить вашу новоствораную суполку ружанцовую. Это так велично, душа спявае. Сямейнікі будуць молиться разом з вами, дапамагаць вам, і Богородица заопекуется вами. Прыміце гэтую ласку молитвы в живым ружанцы, шановныя мужчыны, шановныя сыны Беларусі. Хто не ведае, як молиться, это легко навучыцца. Маці, жонка, дзеці подскажуць, навучаць. І гэта будзе сапраўды на духовным уздыме. Таму прыйдзіце да вашага пробашча і скажыце, што вось мы сабраліся, там ці хочаце стварыць молитовную ружанцовую суполку мужчин. З великой радостью кожний святар поблагословить, бо это в духу Марии Богородицы, это в духу Божей милосердности и любови Божей до всего человечества. Тому сёння хочу так само подяковать всім суполкам ружанцовым нашей краины, где и дети в суполках ружанцовых, жанчыны, няхай добрый Езус про заступництво Богородицы опекуется всеми вами, вашими семьями, батьками и родичами. И помолимся все разом про заступництво Едварда Ваніловича, слуги Божага, який, як бачимо, був так само сумленним шанувальником Богородиці.
прославляв Маці Божою на Ружанці, і, як чуємо і читаємо його дзённікі, брав уділ не тільки в набоженствах і мши святой, але в Ружанцових. І, напевно, дома гэтая молитва присутнічала. Тому звернемся об яго заступніцтве в гэтым таким нашим духовным заданні, такой просьбе да Всевышнего, каб у нас была гэтая такая заранка, такая пролеска яшчэ і в таким напрамку нашей молитвы, молитвы на святым Ружанцы. І дары духовныя Господнія няхай сыдуць на кожную сям'ю і асобы, якія далучацца да гэтай ружанцовай молитвы. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Вайніловича, нашего суайчинника. Ойче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Ты открываешь нам велич Его християнского духу любові і служення Богу і ближнім, що виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, Він зоставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая вера была Його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнаннів, у яких завжди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був айцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земне і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я зможу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою, якую взношу до Тебе с надеей, что в хутким часе он буде включений у лик Твоих святых. Амин. Примите на гэтую Божию справу Божие благословление, якое в духу передаем вам про заступництво слуги Божого Эдварда Вайніловича и святыни святых Симона и Алены. Благословление Бога Всемогутного, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сиде на вас и застанется назавсёды. Амен.